Непасрэдна ў Лойве гэта другі дом сямейнага тыпу. Першы адкрылі 10 гадоў таму і з таго часу ні разу не пашкадавалі аб зробленым. Новы дом пабудавалі за кошт рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў, накіраваўшы на гэта мэта каля 390 тысяч рублёў. На амаль 200 квадратных метрах некалькі жылых пакояў, зала і кухні са сталовай. Першы святочны стол у новым доме сямейнага тыпу ў Лойве, некалькі тортаў, пірожнае, розныя бутэрброды, фрукты і гародніна, такі своеасаблівы сімвал будучага дабрабыту. Пажаданне дабрабыту, любві і ўзаемаразумення, плюс разнастайныя падарункі для дзяцей. Адкрыццё дзіцячага дома сямейнага тыпу ў Лойве менш за ўсё нагадвае фармальнае мерапрыемства. Дарэчы, першым ацэнку новаму будынку даў 8-гадовы Сяргей Андрэеў, які ўсім прадстаўляецца Сяргеем Мікалаевічам. Нягледзячы на ўзрост, у яго яўна гаспадарскі погляд на жыццё. Мне нравіцца, як вы тут ўсё зделалі, балконы красілі. Мне тут ужасно, все тут нравится. И мне нравится то, что тут столы, компьютеры, и украшения. Пакуль у доме, які разлічаны на 10 выхаванцаў, знаходзіцца 6 дзяцей у ўзросце ад 5 да 16 гадоў. Прычым усе хлопчыкі, бацькі і выхавальнікі кажуць, што так атрымаўся выпадкова. Гэта дзяржаўная ўстанова, а таму і кандыдатуры прапануюць у першую чаргу адпаведныя дзяржаўныя структуры. Самі выхавальнікі да такой гендэрнай палітыкі адносяцца з разуменнем. Урэшце кажуць, з хлопчыкамі нават больш лёгка. Яны і па гаспадарцы зрабіць нешта могуць, і каля газавай пліты адчуваюць сябе камфортна. Іншая справа, што ў любым выпадку і дзецям, і выхавальнікам необходимо пройти часто совсем непростый этап адаптации. Вообще эта адаптация сложноватая идет, потому что они побывали и в приютах, и в детских домах, и бывало, что и в других семьях, а везде разный, как говорится, климат, можно вот так высказать. Везде разные порядки, и они привыкали каждый раз к разным порядкам. У них был сумбур в голове, а тут опять третий уже порядок. Ну, стараемся как-то совместно. У нас же есть два, которых уже давно с нами живут. И вот они помогают нам очень хорошо в этом вопросе. Лоевскі дом сямейнага тыпу на Гомельшчыне 45-й па ліку, але на гэтым праграма іх будаўніцтва не завяршаецца. Ужо гатовы дом у Рагачові, на чарзе падобныя ўстановы ў Ельскім і Жлобінскім раёнах. Гэта дзяржаўная палітыка. Дзеці павінны выхоўвацца не ў інтэрнатах, а ў сем'ях, у тым ліку дамах сямейнага тыпу. Для бюджэтаў гэта магчыма нават больш затратна, але калі размова ідзе аб рэальным клопаце аб дзецях, якія апынуліся ў складаных жыццёвых умовах, іншага шляху проста няма. Мы стараемся, чтобы дзяцей как можна менш оставались і в тех учебных, которые сегодня на круглосуточном пребывании детей-сирот, а определять их именно в дома семейного типа. И в этом плане Гомельская область, процент возврата в биологические семьи у нас достаточно неплохой. И определение детей очень быстро, оперативно в дома семейного типа у нас хороший показатель. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Злоева.